З Наваградка ў Кліўленд і Нью-Йорк. Гісторыя Роуз, якая стала феміністкай. Роуз нарадзілася ў Карэлічах. Пасля яе нараджэння сям'я пераехала ў большы горад Наваградак. Бацьку Роуз звалі Ісідор, маці Сара. Дзявоцкае прозвішча маці было турэцкае. У Ісідора і Сары пазней нарадзіўся сын, але памёр у малым узросце, таму Роуз заставалася іх адзіным дзіцём. У Наваградку сям'я маці займалася фарбаваннем вопраткі і добра зарабляла. Бацька Роуз быў настаўнікам. Калі дзяўчынцы было 4 гады, ён паехаў на заробкі ў Амерыку. Маці з Роуз павінна была паехаць за бацькам праз некаторы час, але пачалася Першая сусветная вайна. Паездка ў Амерыку адкладвалася. Сары і Роуз давялося перажыць 4 гады вайны. Бацька Роуз паходзіў з Украіны, таму падчас баявых дзеянняў дзяўчынка разам з маці перабралася на бацькаву радзіму. Яны жылі ў мясцовасці непадалёк ад Гомеля. У 1917 годзе да ўлады прыйшлі камуністы. У царскай Расіі былі законы, якія не дазвалялі яўрэям жыць у адпаведных месцах. Я не ведаю, што яны чакалі, дзе мы будзем жыць, а калі камуністы прыйшлі да ўлады, то мы сапраўды святкавалі. Гэта было свята. Я запыталася ў маці, ці гэта свята толькі для яўрэяў, а яна адказала, што гэта свята для ўсіх. Сказала, што яўрэям нарэшце дазволілі жыць там, дзе яны хочуць. Я запыталася ў маці, а чаму ж яўрэі не святкуюць? Ведаеце, смешна гэта ўспамінаць праз столькі гадоў. Па ўспамінах Роуз жыццё ў камуністычнай Расіі ўсё ж не стала прасцейшым, чым было ў царскай Расіі. У тыя часы ў сям'і здарылася трагедыя. Брат бацькі набываў сукенкі, а потым перапрадаваў, быў заможным чалавекам і ўсяляк гэта паказваў. Аднойчы ў дарозе па сукенкі брата забілі, бо ён быў добра апрануты. Бандыты падумалі, што ў яго з сабой маглі быць грошы. Маці Роуз прадавала прадукты на рынку. З ёй таксама здарылася адна непрыемная сітуацыя. Сара рабіла сабе гарсеты з пакету з цукрам, каб было зручней насіць яго на продаж у Гомель. Аднойчы яна ўзяла з сабой Роуз, якой дала мех бульбы таксама на продаж. Яны разам ехалі цягніком да горада, калі ў вагоне пайшлі размовы, што на вакзале дзяжураць вайскоўцы. Перад вакзалам маці саскочыла з цягніка, а Роуз засталася з мехам бульбы. Маці моцна хвалявалася, што яе могуць схапіць і арыштаваць салдаты на вакзале. Мы павінны былі сустрэцца ў яе сяброўкі, але спачатку я павінна была выйсці на вакзале. Салдаты не чапалі, прапусцілі. На вакзале маці, канечне ж, не было. Тады я расплакалася. Нейкі чалавек падышоў да мяне і запытаўся, чаму я плачу. Не ведаю чаму, але даверылася яму, а ён адвёз да маці сяброўкі. Там мамы не было. Высветлілася, што яе ўсё ж такі арыштавалі і не адпускалі, пакуль не атрымалі выкуп. Роуз паспела павучыцца ў школе пры савецкім рэжыме. У школе казалі пісаць сваякам, якія былі за мяжой, каб тыя вярталіся, бо ў камуністычнай краіне цудоўна жыць, паўсюль свабода. Я была дастаткова разумная, каб зразумець, што гэта неправда, і разумець, што гэтага не трэба казаць. Пасля заканчэння Першай сусветнай вайны Роуз і Сара заставаліся ў Беларусі, а бацька працягваў працаваць у Злучаных Штатах. Роуз кажа, што пра бацьку за час вайны яны нічога не чулі. Нарэшце мы атрымалі паштоўку ад яго. Пісаў, што ўсё яшчэ ў Амерыцы чакае нас. А мы не маглі проста так з'ехаць з Расіі. Пазней высветлілася, што можна паехаць за мяжу, калі ты раней жыў у Польшы. Ну, а мы там і жылі. Сабралі рэчы і паехалі ў родны горад. Так, за год да пераезду ў Амерыку Роуз і Сара аселі ў Наваградку. У той час амерыканскі ўрад прыняў законы, якія абмяжоўвалі ўезд яўрэям у краіну. Адзіным варыянтам, каб выехаць з Наваградку ў Нью-Йорк, было атрыманне бацькам амерыканскага грамадзянства, а на гэта спатрэбіўся яшчэ час. У Наваградку яны пражылі каля года. Там Роуз хадзіла ўжо ў польскую школу. Гэта была наша мара трапіць у Злучаныя Штаты. Мы кожны дзень сядзелі і чакалі візы. Памятаю, як набліжаўся Новы год, і мы святкавалі Йом-Кіпур. Гэта святы дзень, калі не павінны есці, трэба ўвесь час маліцца. Мне было ўжо 12 гадоў, і я малілася, каб мы хутчэй з'ехалі ў Амерыку. Вандроўка ў Амерыку іх пачалася ў 1922 годзе. Роуз памятае, як яны з маці збіралі рэчы. Самае смешнае, што маці сказала, у Злучаных Штатах няма пёраў. Мы ж тады спалі на падушках, якія былі набітыя пёрамі, так што з сабой узялі і падушкі. Маці палічыла, раз бацька не дасылаў грошы, то мы павінны ўзяць усё, што можам. У нас не было чамаданаў, мы ўсё складвалі ў вялікія мяхі. З Наваградка яны дабраліся ў Шэрбур. На караблі плылі 3 класам, самы танны варыянт, які маглі трапіць у Штаты. У Амерыку плылі каля тыдня. З выспы Эліс, Сару і Роуз забраў брат бацькі, які жыў у Нью-Йорку. Ён пасадзіў іх на нью-йоркскім вакзале на цягнік да Кліўленда, дзе жыў Ісідор, бацька дзяўчынкі. Ісідор паспеў за гэты час купіць дом у Кліўлендзе.
працягваў працаваць настаўнікам у яўрэйскай школе, а Роуз пайшла ў звычайную амерыканскую школу. З цягам часу Ісідор і Сара развяліся. Роуз кажа, што гэта праз доўгую разлуку і вялікую розніцу ва ўзросце між імі. Дзяўчынка разам з маці пераехала ў Нью-Йорк. Маці хацела быць незалежнай, бо пасля разводу бацька больш нас не ўтрымліваў. Яна працавала ў краме. Потым бацьку я бачыла толькі адзін раз, калі прыязджала да сяброў у Кліўленд, і ён другі раз ажаніўся. Пасля школы Роуз паступіла ў каледж, затым працавала бухгалтарам. Па яе словах, яны з маці змаглі дастаткова хутка амерыканізавацца, а паміж сабой размаўлялі па-англійску. Маці Роуз памерла ў 95 гадоў. На той час яны ўжо перабраліся ў Ізраіль. Усе цяпер гавораць пра фемінізм, але мы з маці былі феміністкамі яшчэ тады. Мы самі змаглі ўладкаваць сваё жыццё і стаць незалежнымі. Роуз успамінае, што жыццё ў Расіі і Польшчы было небяспечным і пры цары, і пасля прыходу камуністаў. Пры цары былі бандыты, напады на яўрэяў, шмат антысемітызму. Нам пашанцавала, што мы засталіся жывымі, увесь час жылі ў страху. Пераезд у Амерыку быў сапраўднай палёгкай. Мы не жылі ў раскошы, бо бацька не так шмат зарабляў. Жыццё там, у старой краіне, увогуле не было жыццём. У наступнай гісторыі пра пасажыраў, што прыехалі ў Амерыку з беларускіх зямель у канцы 19-га, пачатку 20-га стагоддзяў, палатно раскажа пра Абрама, які змог пасля пераезду рэалізавацца як мастак.